Дрон! Расійскія дроны зноў ударылі па ўкраіне з беларускага накірунку. У ноч на 26 чэрвеня паведамлялася пра рух беспілотнікаў у раёне беларускай мяжы і сумежных тэрыторый. Частка дронаў рухалася з боку нашай краіны ў напрамку Украіны. Аб гэтым паведамляюць незалежныя СМІ. 19 чэрвеня Уладзімір Зяленскі выставіў Лукашэнку ультыматум – адключіць расійскія ретранслятары для кіравання дронамі на працягу тыдня. Якщо він це не зробить, зробимо ми. На заяву замест Лукашэнкі адрэагаваў кіраўнік гомельскага аблвыканкаму Іван Крупко. Поднималась новая волна с вопросом, которого фактически нету. А сам Лукашенко заявіў, што Беларусь не хоча быць уцягнутай у канфлікт і заявіў, што едзе ў доўгую камандзіроўку. 24 чэрвеня Зяленскі паведаміў, рэтранслятары спынілі працу. Ці былі яны дэмантаваныя, ці проста адключаныя, пакуль невядома. Пра гэта ў сваім тэлеграм-канале выказаўся Мікалай Статкевіч. Як выключылі рэтранслятары, так і ўключаць падчас чарговага ўдара дронамі па Ўкраіне. На што Кіеў адкажа ўжо без усялякіх ультыматумаў і папярэджанняў.